Добрый день, шановне господарство. Сёння я прапаную нам з вами даць нырца, так бы мовіць, у глыбіні канцелярызмаў, моўных штампаў і клішэ. Хто за? Хто супраць? А хто ўстрымаўся? Аднагалосна, цудоўненька. Нешта гэта, праўда, мне нагадвае. Калі-нікалі мы ўсе сутыкаемся з канструкцыямі кшталту на основании вышеизложенного, ці по причине случившегося. Хто на што прыдумаў гэтыя грувасткасці, ну невядома. Але здаецца, ва установах, якія імі карыстаюцца, іншай мовы і не разумеюць, таму і мы вымушаныя яе вучыць. Толькі ж мы хочам рабіць гэта па-беларуску, правда? Таму я прапаную некалькі спалучэнняў слоўных, якія з афіцыйнага стылю перайшлі ў размоўны. В том числе, у тым ліку, таким образом, таким чином. То есть у нас будзе то бок. Так сказать, так бы мовіць. А яшчэ замест так сказать у размове кажуць маўляў. Асабіста мне гэтае слово вельмі падабаецца. Але вернемся да тых жудасных канструкцый, якія я ўзяла за прыклад раней. На основании вышеизложенного прапануецца замяніць так. На грунце ці на падставе вышэй пададзенага. Альбо яшчэ, грунтуючыся на вышэй пададзеным. Хай нас крые ад патрэбы прамаўляць такое калі-небудзь. І наступны выраз. По причине случившегося. Тут у нас дзеепрыметнік случившееся. Ён не перакладаецца наўпрост адным словам. Памятаеце, мы гаварылі пра такія выпадкі. Таму перакладаем вось так. З прычыны таго, што адбылося, з-за таго, што здарылася, праз тое, што адбылося. Вось такія варыянты. Згадзіцеся, у беларускай нават неяк па-людску гэта гучыць. А цяпер бонус для тых, хто яшчэ не стаміўся ад канцелярызмаў і штампаў. В настоящее время, на теперешний час, по случаю, с нагоды, в отношении кого-то чего-то, у дачыненні да кагосьці чагосьці. Принять решение, постановить, проявить инициативу, показать почин, быть во главе, быть на чале, ці вести рэй. А замест «есть так точно» прапануецца «рэй». Правда, я не зразумела, што гэта за слово, і не знайшла значэння яго, таму калі у вас ёсць тлумачэнне, вы, калі ласка, пішыце, дзяліцеся сваімі меркаваннямі, а таксама іншымі канцелярызмамі, моўнымі штампамі і клішэ. Давайте абмяркоўваць усё разам. А хто не згодны з гэтай пастановай, будзе прыцягнуты да моўнай адказнасці. Да жартую, я жартую. З вами была ваша воля, у ладным перакладзе на добрым канале. Бывайце!